Вітаю, даражэнькія! Вось мы і дачакаліся трэцяга спаса гэтага жніўня. Трэці спас называюць хлебным ці арэхавым. Пад гэты час ужо сканчалі збор уражаю, ужо пажалі ўсё жыта і пшаніцу, і спас адзначаюць хлебам з першае мукі новага ураджаю. То і мы зараз таксама будзем пячы жытні хлеб. Вось у нас ёсць мука, ёсць кефір, ёсць арэхі, которые дадамо ў хлеб, ёсць кмен і кунжут. А яшчэ ў нас ёсць мёдзік, алей, трошки пекарскага парашка альбо содай можна замяніць і трошачкі солі. Вось і ўсё, што трэба, каб прыгатаваць хлеб. То пачынаем. Спачатку змяшаем у вялікай місцы усе сухія складнікі нашага будучага караваю. Дадамо у муку кмен, трошки пакінем на пасыпачку, дадамо сюды ж кунжут, сезам наш высыплем, дадамо пекарскі парашок і трошки солі. Змяшаем, каб усё было роўненька. У кефір дадаем лыжку мёду і перамешваем. Можна ўзяць вадкі мёд, а можна трошки падагрэць яго ў мікрахвалёўцы. Тады мёд разыдзецца хутчэй. Агулам трэба, каб кефір быў пакаёвай тэмпературы, не адразу з халадзільніка. Так будзе лепш для нашага цеста. Размяшалі і дадаем у муку кефір з мёдам. Зараз трэба роўненька вымешаць цеста, каб яно было раўнамерным, без нейкіх камячкоў. Жытняя мука трохі больш клейкая, чым пшанічная, і таму цеста атрымліваецца вось такое глейкае, як падобнае прямо на гліну, калі хто мясіў. Яно не будзе такім, як пшанічнае, клеіцца да рукі яно, такая проста асаблівасць, гэта трэба мець на ўвазе. Вось вымешваем, каб уся мука ўзялася, каб не заставалася камячкоў, акуратненька, роўненька вымешваем. І вось калі ўжо такая раўнамерная маса ў нас ёсць, то мы сюды дадаем алей і арэшкі. У гэтым сподачку у мяне па лыжцы алею сланечнікавага і аліўкавага. Мне так захацелася гэтым разам і дадаю вось у цеста. І адразу ўслед за масліцам пойдуць у цеста арэшкі. О! Вы любіце арэшкі ў хлебе? Я вельмі люблю, таму не шкадуючы дадаю іх у каравай. Роўненька вымесілі. Так. Калі цеста гатовае, рукі мыем, змочваем вадой, бяром падрыхтаваную форму, высцілаем донца пергаментам. І зверху выкладаем падрыхтаванае цесцейка. Вось так рукой набіраем яго. Кладзём на сярэдзінку. І будзем заглажваць, фармуючы верх бохана. Зараз пасыплем хлябок кменам. Вось будзе ў нас скарыначка духмяная такая, з зярняткамі. І кмен падсушаны будзе так хрусцець на зубах. Вось, і зробім некалькі надрэзаў вось уздоўж
баханачкі. Вось, каб яны раскрываліся прыгоженька. Вось і ўсё, падрыхтоўчая праца гатовая. Зараз ставім хлеб у духоўку. Ну вось, дасталі свой хлеб з печы. Такі ён атрымаўся прыгожы, румяны. Вадаруе гэтак смачна. Пакінем яго, каб ён трошачкі астыў. Вось, ручнічком накрыем, бо гарячы хлеб не рэжуць. Трэба, каб трошкі ён адышоў. Ну і вось так, хай ён нас чакае. А калі хлеб астыў, яго можна парэзаць на лустачкі. І пачаставаць сваіх сяброў ці знаёмых. Ай, жытні хлеб! Гэта супер. А яшчэ казалі, што па першаму хлебу можна варажыць. Калі раптам у хлебе з'явіліся расколінкі, трэшчынкі, то казалі, што калі яна вертыкальная, то гэта можа быць нейкі раскол у сям'і, можа быць сварка. А калі гарызантальная, то ці дачка, ці сын з тае сям'і пойдуць у людзі, выйдуць замуж ці ажэняцца. Ну, так што на першым хлебе можна яшчэ і паваражыць. Вось такія прыкметы ёсць на хлебны спас, на арэхавы спас.